Лятучы універсітэт прадстаўляе уводзіную філасофію Уладзіміра Мацкевіча. Тут вам не раскажуць пра тое, як мыслі вялікія філосафы. Не будуць даводзіць пра тое, у чым насамрэч фіз прыроды чалавека ці як пабудавана грамадства. Гэта серыя размоваў пра мысленне, якое разгортваецца тут і цяпер, і ідзе складаным шляхам пытанняў і адказаў. Мы закранулі і прагаварылі тое, якім чынам змянялася змесціва ідэальнага плана, як гэта ўплывала на індывідуальнасць філосафаў пры пераходзе ад старагрэцкіх да сярэднявечча. Але прадметам нашай увагі з'яўляецца інстытут філасофіі, і гэта значыць, што справа вядзецца не толькі пра змены ідэальнага плана і асобаў філосафаў, але і таго, як гэта ўбудавана ў грамадства. Філасофія – гэта не толькі змест таго, пра што філосафы разважаюць і гавораць. Гэта яшчэ і лад жыцця філосафа. І не проста лад жыцця асобы. Гэта яшчэ і стан грамадства. Так, немагчыма весці пэўны лад жыцця, напрыклад, калі гэта не прадугледжана ў структуры грамадства. Калі грамадства не дазваляе, не падтрымоўвае сам інстытут. Інстытут філасофіі, пра які мы казалі ў старажытнай Грэцыі, ён існаваў у Грэцыі у форме поліснага жыцця. Тым не менш, філосафам неяк трэба было харчавацца, жыць. Не кожны філосаф жыў у бочцы як дыаген. Таму гэта патрабуе, як сацыяльны інстытут, патрабуе выдаткаў на яго, арганізацыі ўзаемадзеяння з іншымі інстытутамі і так далей. Сёння давайте засяродзімся на тым перыядзе гісторыі, калі адначасова існавала два розных інстытута філасофіі. Мяняў цывілізацыйны стан Еўропы пры пераходзе ад рабаўладальніцкай Грэцыі і Рыма да Еўропы новай, феадальнай, хрысціянскай і так далей. І з часоў позняга элінізму, які існаваў у межах велізарнай, амаль сусветнай на той момант Рымскай імперіі, дзе у некаторых месцах, прынамсі можна нагадаць Афіны, Александрію і сам Рым, суіснавалі два зусім розных інстытута філасофіі. Адзін, які ўжо быў у заняпадзе і скончыўся, гэта тое, што засталося ад сакратычных школ. Найбольш, напэўна, працяглы час існавала Платонаўская акадэмія і, нараджаючыся, набіраючы моц хрысціянскі этас, хрысціянскае мысленне і гэты хрысціянскі інстытут філасофіі. Напэўна, найбольш выразна стасункі паміж гэтымі двумя інстытутамі можна было назіраць у Александрыі, у адным з галоўных цэнтраў інтэлектуальнага жыцця Рымскай імперіі, позняга элінізму і так далей. Адначасова у Александрыі існуе Александрійская бібліятэка і музей і школа. Школы нават філасофскія, бо там ідуць спрэчкі паміж стоікамі і неаплатонікамі, і гэта ўсё існуе у гэтых рэштках філасофскіх школ, народжаных у старажытнай Грэцыі. Адначасова з гэтым складаюцца хрысціянскія тэалагічныя школы. І вось можна разгледзець нават на асобах некаторых ўзаемадзеяння паміж імі і сацыяльныя стасункі. Усе, напэўна, ведаюць, і трэба пра гэта нагадваць, трагедыю Александрійскай бібліятэкі, якую спалілі хрысціянскія фанатыкі. Спалілі і знішчылі як рассаднік ересяў, іншадумства і так далей. Гэтая трагедыя да сённяшняга часу перажываецца людзьмі, для якіх культура, трансляцыя культуры з'яўляецца найвялікшай каштоўнасцю. Бо былі згублены, напэўна, велізарныя здабыткі літаратурныя, якія болей ніколі ўжо нідзе не з'яўляліся, якія былі назапашаныя ў гэтай Александрійскай бібліятэцы. І адначасова з гэтым там паўстае тэалагічная школа, вяршыняй якой, напэўна, быў тэолог, філосаф Арыген. І вось існуе Александрійская бібліятэка, цэлы універсітэт. Мадэрнізуючы мы назвалі тое, што там адбываецца. Бо там не толькі назапашвалі кнігі ў бібліятэцы, іх вывучалі
і адначасова і навучалі новых філосафаў, адукаваных людзей там і так далей. І тэалагічная школа, ці тэалагічны такі універсітэт, які потым праз шмат гадоў існавання ўзначаліў адзін з выбітных хрысціянскіх апалагетаў Арыген. Адзін з самых, напэўна, вядомых яго твораў называецца «Супраць Цельса». Цельс – гэта быў філосаф, паганскі філосаф, то бок прыналежаў ён да вось гэтай традыцыі старажытнагрэцкай філасофіі, хоць сам быў рымлянінам. І ён быў, напэўна, адным з самых вядомых крытыкаў хрысціянства і гэтай новай рэлігіі, якая паўставала. А Арыген, наадварот, спрачаўся з Цельсам і аспрэчваў яго крытыку і яго прэтэнзіі да хрысціянства. І гэта ўсё адбываецца адначасова, і вось сацыяльнае быццё адначасовага існавання двух інстытутаў філасофіі. Бо хрысціянская тэалогія і вось гэта старажытнагрэцкая філасофія, яны зусім іншае месца займалі ў соцыуме, і сам соцыум ператвараўся адначасова. Ён не мог асіміляваць абодва інстытуты філасофіі ў сябе. Ён, так бы мовіць, прыстасоўваўся да гэтага суіснавання. Дык якое месца займаў адзін інстытут і якое месца займаў другі інстытут? Чаму яны не маглі суіснаваць? Я б мог сказаць, што яны месціліся на розных вуліцах у Александрыі, калі па месцу. Але ж проста так вось гэта не пазначыць. Як увогуле вызначаецца месца сацыяльнага інстытута ў грамадстве? Праз у сувязі з іншымі інстытутамі. Калі спрасціць это ўвогуле да простай схемы, а хто фінансуе існаванне таго ці іншага інстытута? На пачатку, да таго, як улада Рымскай імперіі прыняла хрысціянства ў якасці дзяржаўнай рэлігіі, хрысціянская тэалогія ці вось гэтыя філосафы хрысціянскага накірунку, яны існавалі ў беднасці і не мелі тых вялікіх фінансавых магчымасцяў, якія былі ў філосафаў вось гэтай старажытнагрэцкай традыцыі. Бо Александрійская бібліятэка – это велізарны будынак з цэлым шэрагам прыбудоваў, дзе адбывалася навучанне, ішла праца там і так далей, і так далей. Нічога з гэтага хрысціянскія філосафы на той момант не мелі. Так а хто плаціў за Александрійскую бібліятэку? За Александрійскую бібліятэку плацілі улады ўжо на той момант. Улады, і займацца філасофіяй маглі арыстакраты, заможныя людзі, для якіх вось забеспячэнне жыцця не было праблем. Яны не мелі фінансавых праблем. А вось хрысціянскія філосафы павінны былі неяк жыць за ўласны кошт і служыць. Яны служылі. І вось гэтае разуменне таго, чым гэта адрозніваецца, не можа быць дадзена без аналізу ідэальнага плану. Зноў жа, вось гэтыя рэчы, яны вельмі спалучаныя паміж сабой. І каб гэта разумець, давайте мы трохі вось анахронізмам займемся, да? Тут будзем пераскокваць з адной эпохі ў другую. Вось ці існуе сёння у наш час, напрыклад, у нашай Беларусі, інстытут філасофіі. Ёсць такая установа у Акадэміі навук, інстытут філасофіі. А ці можам мы ўзгадаць нешта карыснае, што зрабіў гэты інстытут філасофіі у плане ідэальна, у самой філасофіі? Карысць справа такая, яна вызначаецца тымі каштоўнасцямі, якія ў нас ёсць. Значыць, карысць філосафаў з інстытута філасофіі Акадэміі навук вызначаецца цалкам суб'ектыўна. Не, яно вызначаецца ў межах пэўных каштоўнасцяў. А адкуль каштоўнасці бяруцца? Каштоўнасці бяруцца у ідэальным плане ў якасці каштоўнасцяў. У якасці аб'ектаў, так, якім мы припісваем або вялікую каштоўнасць, або ніяк, паколькі невядомая каштоўнасць гэтага інстытуту, установы. Не інстытуту філасофіі ў тым ідэальным плане, пра які мы говорим, а вось гэтай установы, якая называецца інстытут філасофіі, то мы можам вярнуцца да таго, што ў нас ляжала і ляжыць у ідэальным плане пазітыўная веда, праўда, праспарэсію і ісціна. Так вось, мы вызначаемся сёння, што інстытут філасофіі і ўвогуле філасофія, якая функцыянуе у гэтым інстытуце, а таксама на факультэце, універсітэтах і так далей, не можа
забяспечваць грамадства пазітыўнай ведаю, бо існуе інстытут навукі, і навука, як чалавечая дзейнасць, як мысленне, фармацыя мыслення, больш прыдатная для здабывання пазітыўнай веды, філасофія тут не пры чым. У тым сэнсе каштоўнасць філасофіі, калі мы разглядаем яе праз прызму пазітыўнай веды, малая, а можа і ўвогуле ніякая. А тады парэсія. Калі мы вяртаемся да парэсіі, то мы кажам, што парэсія магчыма, ці яе месца існавання у палітычным плане. У публічнай прасторы, у вызначэнні розных сацыяльных праблемаў, накірункаў зменаў сацыяльных і так далей. Філосафы, якія сядзяць у гэтай установе, не прымаюць аніякага удзелу у палітычным і грамадскім жыцці і вядуць, у іх лад жыцця нагадвае прыкладна той, пра які калісьці казаў Эпікур. То бок, это іх прыватнае жыццё, іх прыватная нейкая дзейнасць, іх прыватная зацікаўленасць. Яны нешта пішуць, пераказваюць, крытыкуюць, і нікога гэта не хвалюе. Ніякай праўды палітычным, грамадскім сэнсе ад іх не пачуеш. Я думаю, што вы правы пра Эпікура і тую школу, што тут справа нават не ў тым, чуюць ад іх праўду ці не, а справа ў самой установке. Я думаю, што для філосафаў Інстытута філасофіі Акадэміі навук няма для саміх сабе такой установкі, што яны павінны казаць праўду. Яны б, я думаю, нават у жаху былі, калі б хто-небудзь ім прыпісаў такую функцыю. Яны такую функцыю за сабой не бачаць. Ну так, можна пагадзіцца, але ж і грамадства не бачыць такой функцыі. І грамадства не бачыць, так. Навошта іх утрымоўваць? Но мы забыліся пакуль пра трэці аб'ект, які ляжыць у нас в ідэальным плане. Ісціна. Філосафы пакліканыя да таго, каб, па-першае, шукаць ісціну і рухацца да яе і называць для соцыума, для грамадства адны рэчы ісціны, другія рэчы неістіны. Пра якія рэчы мы зараз можам весці размову? Ну, давайте не будем далёка адштурхоўвацца і скажам, філосафы павінны называць пазітыўную веду пазітыўнай ведай і праўду, палітычную праўду, парэсію, парэсіяй і праўдай. Вось у гэтым можа быць іх пакліканне, іх функцыя. Калі яны гэтага не робяць, а грамадства, утрымоўваючы гэты інстытут філасофіі, мае патрэбу, але разлічваць на іх не можа, то тады існаванне вось гэтых установаў, якія раней былі часткаю ці складнікам, ці формай існавання Інстытута філасофіі, губляе всякую вартасць. Чаму адукаваныя, развітыя жыхары, грамадзяне Александрыі Егіпецкай, напэўна, найбольш буйнога інтэлектуальнага цэнтру Рымскай імперіі, дазволілі фанатыкам хрысціян знішчыць, спаліць Александрыйскую бібліятэку. Бок вы хочаце сказаць, што для іх таксама гэты інстытут філасофіі перастаў выконваць якую-небудзь функцыю? Перастаў выконваць функцыю вызначэння таго, што ёсць ісціна, па самых каштоўных для іх пытаннях, праблемах і па самых каштоўных аб'ектах, якія складалі змест ідэальнага плану той цывілізацыі. Мы ўжо ўзгадвалі у мінулай размове пра тое, што у кантакце двух цывілізацыяў, старажытна-грэцкай і іўдэйскай цывілізацыі Блізкага ўсходу, якія сутыкнуліся, перасякліся у Александрыі Егіпецкай, у ідэальным плане з'явіўся такі аб'ект, як Бог, які быў надзелены велізарнай каштоўнасцю, бо яго існаванне, яго быццё патрабавала чагосьці ад чалавека, і чалавек патрабаваў ці чакаў ад яго чагосьці для сябе. І вось гэтая веда пра Бога, пра тое, ці ён ёсць, ці яго няма, станавілася галоўным пытаннем тых людзей. Калі ён ёсць, то гэта шмат чаго патрабуе ад чалавека. Калі яго няма, то гэта таксама шмат чаго дазваляе чалавеку. І вось тыя, хто вызначаў веду, неважна, што яна была не пазітыўная, гэтая веда, пра Бога як веду, ці хлусню, там забабон, напрыклад, і праўду пра тое, што Бог патрабуе ад чалавека, чаго чалавек чакае ад Бога, парэсі. Вось калі філосафы адмаўляюцца вызначаць ісціну ў гэтым плане, яны губляюць вартасць у вачах грамадства. І грамадства перастае шанаваць гэты інстытут,
як такі. Ён губляе ўвогуле якасці інстытута. Ён становіцца хутчэй такім апендыксам, органам, які згубіў свою функцию. И такое отбывается, до речи, не так и редко у истории человечей думки, человечего мышления. И тогда мы снова вертаемся уже от объекта. Это Бог во всем виноват. Он з'явился в идеальном плане, и он спородил змены во всех галинах мыслення, дзейнасці, паводзінаў, ладу жыцця і так далей. І гэта патрабуе зменаў у тым ліку і ў інструментарыі філосафаў, і ў тым, што ёсць выхаваная, створаная індывідуальнасць. Не толькі самого філосафа ўжо, а кожнага члена грамадства. І тады паўторым ці вернемся да функцыі філасофіі. Вось я ўжо казаў, нагадваў пра Тертуліана, які сваімі дэкларацыямі, сваімі развагамі, сваім філасофстваваннем пазбаўляе філасофію функцыі разумення і даследавання і прыдае статус галоўнай функцыі для філасофіі вытлумачэння. Але вытлумачэнне, яно з даўных часоў, з часоў яшчэ старажытна-грэцкай трагедыі і тэатру, яно варыятыўнае. Вытлумачыць тое ці іншае выказвання, змест і сэнс таго ці іншага аб'екту можна па-рознаму. І вось гэтая розніца ці выбар паміж варыянтамі вытлумачэння апіраецца зноў у ісціну. А што ёсць ісціна? Пытаўся Пілат у Хрыста, што апісана ў Новым Запавеце, у гэтых Евангеліях. І вось гэтае пытанне у той ці іншай форме вельмі і вельмі хвалявала людзей таго часу. Людей перахода ад антычнага перыяда еўрапейскай гісторыі да хрысціянскага перыяда еўрапейскай гісторыі. Але разуменне гэтага і вытлумачэнне вось гэтых лічнасцяў і абставінаў я б запазычваў не з самой грэцкай ці хрысціянскай філасофіі, а з кітайскай, пасылаючы на гэты вядомы афарызм Канфуцыя, што падчас зменаў, грамадскіх зменаў і рэформаў галоўнай справай з'яўляецца выпраўленне імёнаў. Выпраўленне імёнаў, то бок называнне рэчаў іх імёнамі, сапраўднымі імёнамі і вызначэнне гэтых імёнаў як ісціны. То бок разлічэнне фэйка і веды. Хай сабе не абавязкова пазітыўны, але веды як веды. Гэта функцыя філосафа. І так, сістэма інстытута філасофіі, сістэма мыслення мяняецца ад таго, што там з'явіўся новы аб'ект, надзелены велізарнай каштоўнасцю. А вось як мяняе, трэба разглядаць асобна па галінам і аспектам. Вось давайте вызначымся, з якім аспектам мы будзем далей разбірацца. Каб разбірацца з гэтым, я нагадаю ўжо фрагмент з філасофіі Эпікура, якога хрысціянскія теолагі і мысляры залічылі ў галоўныя безбожнікі. Я ўжо казаў мне в пярэдняй размове, што Эпікур шмат разважаў пра Бога і так далей, але адным з галоўных аб'ектаў, які цікавіў Эпікура, была ісціна. І Эпікур распрацоўваў, ці імкнуўся распрацаваць падыход да ісціны, да працы з ісцінаю. І вось гэты падыход сам Эпікур называў, калі трохі мадэрнізавалі гэта, канонікай, ад слова канон. І каноніка прадугледжвала у тым ліку і працу з ідэальным планам, якім чынам працаваць з ідэальным планам. То бок яна прыпісвала падыход, там падыход да працы з аб'ектамі, але з яе вынікалі і прынцыпы ладу жыцця і паводзінаў. Я ўжо казаў пра ідэал жыцця філосафа, які прапаведаваў Эпікур. І вось эпікурейскае стаўленне да ладу жыцця, яно было ўласціва не толькі самому Эпікуру, а большасці з тых, хто займаўся філасофіяй у вось гэтым адгалінаванні ці вось гэтым далейшым існаванні сакратычных школаў. Яны вялі прыватнае жыццё, галоўнымі мэтамі, да якіх яны імкнуліся. Гэта быў камфорт, задавальненне цела, пазбаўленне ад перажыванняў, эмоцыяў, што цалкам супярэчыла ідэалам
хрысціянскіх філосафаў і мудрецоў, якія адмаўляліся ад задавальнення цела, то бок ад гедонізму, яны не імкнуліся да багацця, вось да тых каштоўнасцяў, якія прапаведваліся абывацелямі таго часу і якія падзяляліся філосафамі таго часу. Аскеза, у адрозненне ад гедонізму, пэўнаю адмоваю ад самых, здавалася б, неабходных рэчаў, то бок ад добрай ежы, ад добрага камфортнага жытла і так далей. Вось два цалкам супрацьлеглых узора ладу жыцця. Але гэта толькі невялічкі аспект у адрозненнях тых філасофскіх накірункаў, якія вызначаюцца вось гэтымі двумя інстытутамі, якіх культывавалася мысленне ў той час. І таксама, як цалкам супрацьлеглы, амаль люстэркава, адбіваючыся па-рознаму лад жыцця мысляроў хрысціянскага накірунку і паслядоўнікаў антычных філасофскіх школаў, таксама і іх погляды ці уяўленне пра змест, сутнасць, існасць аб'екту ў ідэальным плане была розная, супрацьлеглая, таксама і адказы на самыя хвалюючыя пытанні грамадства. Грамадства, зразумела, рознае. Грамадства складаецца з людзей, якія вызначаюцца з тым, як ім жыць. І таксама з уладароў ці гаспадароў гэтага грамадства, якія вядуць палітыку і кіруюць гэтым жыццём. То бок і цары, і рабы, імператары і простыя грамадзяне. Яны маюць пэўныя пытанні. І гэтыя пытанні для іх маюць велізарнае значэнне, і на іх трэба шукаць адказы. З адказамі людзі звяртаюцца да пэўных інстытутаў. Вось рэлігія чаму існуе і існавала заўсёды, бо за самымі прынцыповымі пытаннямі жыцця людзі звярталіся да рэлігійных дзеячоў, да прарокаў і так далей. Таксама і да філосафаў. І вось калі суіснуе два інстытута, кожны з іх дае супрацьлеглыя адказы на самыя галоўныя пытанні, грамадства ці так розныя сацыяльныя групы па-рознаму ставяцца да гэтых адказаў. Кажам, імператары Рымскай імперіі, як толькі сутыкнуліся з хрысціянствам, яны звярнулі ўвагу на тое, што хрысціяне не лічацца з іх уладай. Яны лічацца з уладаю іншаю, якая не ад гэтага свету. У іх ёсць Бог, і Бог ёсць галоўным уладаром іх жыцця, а не імператар і рымскія ўлады. Гэта вельмі не падабалася уладам. Гэта супярэчыла тым прынцыпам, якімі валадарылі рымскія ўлады над народам. У гэтым сэнсе яны разглядалі першых хрысціянаў як інсургентаў, дысідэнтаў, як тых, хто не падпарадкоўваецца уладам і не прытрымоўваецца таго ладу жыцця, які усталёўваўся па ўсёй Рымскай імперіі. Пры гэтым было дзіўна тое, што у Рымскай імперіі была велізарная верацярпімасць. Там суіснавалі самыя розныя культы, рэлігіі там і так далей, і ніводная з гэтых рэлігіяў не была забароненая. Наадварот, у Рым цягалі алтарі, жрецоў самых розных рэлігіяў, нецярпіма ставіліся толькі да хрысціянаў, і трохі да іудэяў. Бо яны дэманстравалі зусім іншы лад жыцця, непрымальны для традыцыі Рымскай імперіі. А на чым грунтавалася гэтая вера? Адкуль яна бралася? Яна бралася з таго, што яны дакладна, пазітыўна ведалі у ідэальным плане і лічылі гэтую веду ісцінай. І тады хрысціянскія філосафы, пачынаючы з самых першых, не апосталаў, якія распавядалі людзям пра Хрыста і былі місіянерамі. Я кажу зараз пра філосафаў, хрысціянскіх апалагетаў, якія абгрунтоўвалі тое, што менавіта вось гэтая веда з'яўляецца ісцінай. І вера, хрысціянская вера, грунтавалася менавіта на вось гэтых абгрунтаваннях. Бо пра Хрыста, пра іўдэйскага Бога, пра рай, ад і там усё астатняе маглі ведаць хто заўгодна. Той самы Цэльс, супраць якога пісаў свае творы і выступаў Арыген, адзін з апалагетаў,
Ён не менш за Арігена ведаў Біблію і Святое Пісанне. Гэта была даступная літаратура, кожны мог яе прачытаць, як і зараз. Но была інстанцыя, быў інстытут, адзначаў гэтую веду як ісціну. Тады як вось гэтыя паганскія філосафы, нашчадкі сакратычных школаў, казалі: не, мы гэта ўсё ведаем, але гэта не ісціна. І на гэтай падставе, адпаведна, людзі ставіліся і выбіралі, які інстытут філасофіі, хрысціянскі ці паганскі, захаваць і ўтрымоўваць. Спачатку хрысціянскае тлумачэнне і вось пастаноўка маркера ісціны на ведзе, якую неслі стары і новы запавет. Вось гэта прынялі, так бы мовіць, нізы, рабы, гараджане простыя. Потым гэта і да сялян дайшло. І ўжо праз 3 стагоддзя культывавання вось гэтага інстытуту, новага інстытуту філасофіі, гэтую версію ісціны прынялі рымскія імператары у асобе Канстанціна. На гэтым ўжо можна было лічыць, што час існавання інстытута філасофіі, які склаўся ў Афінах 5-4 стагоддзя да нашай эры, скончыўся. Яны яшчэ праіснавалі амаль 200 год, але ж тым не менш канец ужо быў вядомы. Рымскі соцыум ці соцыум старажытнай рымскай імперіі прыняў, асіміляваў іншы інстытут філасофіі. І так, існаванне самого інстытута філасофіі вызначаецца ў першую чаргу сістэмнымі стасункамі ў соцыуме і прыняццём ці непрыняццём таго ладу жыцця, які абгрунтоўваецца філасофскімі поглядамі. А гэта належыць да таго аб'екту, які яшчэ старажытнагрэцкія філосафы паклалі ў ідэальны план і назвалі этыкай. Этыка і этас. І от што адбываецца з зместам этыкі ў гэты час, калі на пачатку суіснуюць 2 інстытуты філасофіі, а потым грамадства у выглядзе розных сацыяльных групаў прымае версію аднаго з інстытутаў і адмаўляецца ад існавання другога. У адной з размоваў я казаў, што на пачатку закладвання грэцкай філасофіі часоў Сократа, Платона і Арыстоцеля амаль не было у ідэальным плане прапісвання годнага ладу жыцця самого філосафа. Там у этыцы лежалі каштоўнасці ці прынцыпы, нарматывы этычныя арыстакраты, воінаў, а не саміх філосафаў. І адпаведна не распаўсюджваўся вось гэты філасофскі этас, не распаўсюджваўся на астатняе грамадства. Што адбываецца пры змене вось гэтых фармацый у мысленні, якія культываваліся ў сакратычных школах і потым у хрысціянскіх акадэміях? Па-першае, адбылася рэдукцыя. То бок, зноў былі адноўлены арыстакратычныя вайсковыя каштоўнасці. І гэта дало магчымасць потым доўга існаваць такім рэчам, як рыцарскі этас, доблесць, там арыте ўжо не практыкавалася па-грэцку, але ж тым не менш, вось гэта падабенства рыцарскага этасу і уяўлення ў першых грэцкіх філосафаў пра годнае жыццё, яно было амаль аднолькавым. Гэта азначала рэдукцыю складаных грамадскіх адносінаў да простых. І калі мы паглядзім на тое, як хрысціянскія філосафы больш позніх часоў, ці хрысціянскія мысляры больш позніх часоў апісвалі грамадства, то яны апісвалі яго блізка да таго, што апісваў Платон. То бок трохчасная, амаль варнавая пабудова грамадства, падобная на тое, як складаліся варны ў старажытнай Індыі. Брахманы, джэцкае саслоўе, кшатрыі, воіны, арыстакраты і кіроўцы грамадствам, і вайшлі, да якіх належалі людзі, якія працуюць на зямлі, сяляне, і рамеснікі, купцы там і ўсё астатняе грамадства. Ідэал дзяржавы по Платону быў прыкладна такі ж, з гэтых 3 частак складаўся. І структура ідэальнага грамадства, якая апісвалася хрысціянскімі сацыяльнымі мыслярамі ў сярэднявеччы, яна была прыкладна такім жа. То бок ёсць
улада, ёсць арыстакраты, рыцарскае саслоўе, хай сабе таксама структурна трохі пабудавана іначай. Былі каралі, там герцагі, графы, бароны і так далей. Ну, тым не менш, это вось варна кшатрыяў. Амаль аналог брахманскай варны – гэта духоўнае саслоўе, то бок святары, царкоўныя іерархі і так далей. Ну і ўсё астатняе грамадства як вайшлі. То бок гэта рэдукцыя сацыяльных поглядаў. Вось грамадства старажытнага Рыму і эліністычнага свету, яно было больш складаным, больш распрацаваным, больш разнастайным, чым вось гэтыя простыя пабудовы грамадства. І тым не менш, сама філасофія не пацярпела, не была редуцыраванай да такого ж стану, як і само грамадства. Больш таго, месца філосафаў, якія былі замкнёныя у іерархію царкоўную, а яно вызначалася зусім іншымі рэчамі. Тым ліку і у стасунках з іншымі сацыяльнымі групамі. Брахманскае, жрэцкае саслоўе заўсёды утрымоўвалася за кошт падаткаў, так скажем, дзесяціны ці яшчэ чагосьці, што выдаткоўвала на іх утрыманне ўсё астатняе грамадства. Тое самае было і з царкоўнай іерархіяй у хрысціянскім свеце. Але была такая з'ява, як манастырі, якія станавіліся аналагамі месцаў, дзе збіраліся філосафы ў старажытнай Грэцыі. Там захоўваліся, перапісваліся і чыталіся кніжкі. І там жа ж ішла праца з ідэальным планам, у ідэальным плане. Але інструментарій, якім карысталіся філосафы хрысціянскай эпохі, і асабліва індывідуальнасць таго, хто працаваў з гэтым ідэальным планам, прыцярпелі велізарныя змены. Я ўжо казаў пра тое, што ананімнасць як прызнак годнасці мысляра у сярэднявеччы цалкам адрозніваўся ад ідэалу, які культывавалі філосафы ў сакратычных школах. Але індывідуальнасць там захоўвалася трохі па-іншаму, і новы этап станаўлення ці з'яўлення індывідуальнасці, якая увасаблялася ў асобе менавіта чалавека, прыходзіцца на час, калі хрысціянская іерархія прыцярпела новыя змены. Гэта рэфармацыя, і ў гэты ж час можна разглядаць іншы працэс рэнесансу, вяртання да пэўных ідэалаў старажытнай Грэцыі. Але, каб скончыць уже гэты разгляд, я вярнуся яшчэ раз да катэгорыі канону, які уводзіў у філасофію Эпікур, накіроўваючыся да пошуку ісціны. Сам канон, сам па сабе, слова, напэўна, і катэгорія паходзіць з мастацтва, калі скульптуры былі пазначаны як узоры прыгажосці ў Афінах і былі аб'яўлены канонам. Канонам для мастакоў, для скульптараў і так далей. Але канонам магло стаць все, што заўгодна. Канонам маглі стаць тэксты. І калі у грекаў тэкставых канонаў як такіх не было, скажем, што б не пісалі філосафы, самыя ўплывовыя. А іншыя філосафы маглі аспрэчваць і пераіначваць. А вось кананізацыя Старога Запавету у іўдэйскай традыцыі, а потым, праз некалькі стагоддзяў, кананізацыя тэкстаў Новага Запавету стварылі тэкставы канон. Тэкставы канон прымусіў філосафаў у адпаведнасці з гэтай тэзай Тертуліана, пра які я казаў, што місія і функцыя філасофіі не даследаванне, а тлумачэнне. Займацца тлумачэннем гэтага канону. І што адбылося в гэтым сэнсе з нашымі галоўнымі катэгорыямі, якія першымі ў нас з'явіліся на дошцы ідэальнага плану? Пазітыўная веда, праўда і ісціна. Адбылося наступная рэч, што ісціна стала вядома. Ісціна на гэты перыяд філасофіі была, скажем так, вызначаная, кананізаваная як веда. І яна патрабавала толькі вытлумачэння. Пры гэтым тое, што яна не адпавядала бачнаму свету, тое, што яна не адпавядала логіцы, напрыклад, і так далей, толькі стымулявала вытлумачэнне і напрацоўкі інструментаў, якімі карысталіся філосафы для тлумачэння самых парадаксальных рэчаў. Напрыклад, вось чалавек памёр і ўваскрос. Што на гэта кажуць вернікі, як, напрыклад, Тертуліан? Абсурд. Менавіта таму я ў гэта магу толькі верыць. І тады вось гэты метад пазнання, які Эпікур пачаў кананізаваць, і хоць не яго канон быў прыняты, а зусім іншы канон быў прыняты, тым не менш
Вось гэтая кананізацыя сродкаў пазнання ці пошуку ісціны мы мусім яе разгледзець асобна, разгледзець, прааналізаваць і зрабіць усе высновы неабходныя, якія з гэтага вынікаюць. Але былі кананізаваны не толькі сродкі пошуку ісціны і пазнання, кананізаваны быў і набор аб'ектаў, які ляжыць у ідэальным плане. Напэўна, Бог быў апошнім сутнасным, субстанцыянальным аб'ектам, які з'явіўся у ідэальным плане на доўгі-доўгі час, які пацясніў у сэнсе каштоўнасцяў іншыя аб'екты, якія там ужо ляжалі і былі назапашаны. Гэта змена структуры і сістэмы ідэальнага плану прывяла да таго, што стала магчымым дадаваць у ідэальны план адны аб'екты. Напрыклад, у схаластыцы з'явіліся катэгорыі свядомасці і сумлення, якіх не было ў грекаў, і гэта значна прасунула гуманітарную веду, прынамсі. Потым гэта дало магчымасць зноў памяняць каштоўнасці і высунуць фізіс, прыроду, на першае месца, пацесніўшы Бога з яго першага месца ў ідэальным плане. І новы этап філасофіі пачынаецца з таго, што канон пазнання, як інструментарій пазнання з аднаго боку, і вось тое, што ляжыць у ідэальным плане, ці арганон, як это можна было назваць, падвяргаюцца новаму сумленню, аспрэчваюцца, і на месца новага мыслення прыходзіць новы арганон, як гэта назваў Фрэнсіс Бэкон. І зноў усё памянялася. Весь свет перакульнуўся.